Еврорадио.FM. Вітаю усіх слухачів Єврорадіо. У студії для вас працює Змітер Лукашук. Наш стрим со студії, як звичайно, можна не тільки слухати, але й глядіти праз аккаунти Єврорадіо у соціальних сетках Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на каналі YouTube. 24 красовика Змітер Войтюшкевич презентує новую программу «Зорка Дива» на верши поэта Владимира Некляева. Про тое, чаму так плённа вырашыў супрацоўнічаць з Владимиром Некляевым Змітер Войтюшкевич, і ўвогуле про тое, про адметнасці гэтай новай праграмы мы сёння і пагаворым з маім гостем, а гэта, як вы ўжо, відаць, здагадаліся, Змітер Войтюшкевич. Прывітанне, Змітер. Прывітанне, Змітер, прывітанне Еўрарадыё, слухачы, гледачы. Мне падабаецца, што Лукашук у сапраўдным жыцці, ён такі больш-менш спакойны, а калі ўключаецца мікрафон, і он такі вот трошки так уключае інтанацыю такую нахабную, там вот так, сапраўдны. Не спыніць яго, там вот так. Не стрымаць. Змітер, давай з самага пачатку, можа быць, і пачнем. Наколькі я разумею, гэта трэцяя твоя программа на вершы менавіта Владимира Некляева. Чаму от быў абраны ў якасці, можна сказаць, такога, ну, аднаго з галоўных аўтараў тэкстаў для твоих песен менавіта Некляев? Ну, тому что, дякую Богу, ён жывы. Ну, ён вельмі таленавіты, адзін з аксакалаў, не люблю пра паэзію. Но ён актуальны, ну, і для мяне цікавы дагэтуль. Все ж таки, ён гэта жыццё бачыць гастрэй, і чым, ну, звычайны чалавек, это ўжо нармальна пра паэта, а па-другое, што ён, ну, вот, з пункту гледжання паэзіі не спыняецца, не стаіць на месцы, і мне гэта вельмі імпануе. І яшчэ ён чулы да маіх нейкіх просьбаў, таму што некаторыя з песен гэтага альбома былі напісаны, ну, скажем так, па маім нейкім там пажаданням, некай тэмы, якую можна было праскрыць. Вось. Ну, і я... Адна з самых важных прычын то, што мы сябры, вось, не гледзячы на тое, што розніца там у нас там каля 20 гадоў, мы сябруем, мы як бы і адпачуваем разам, і блізка знаходзімся у нейкім эмацыянальным кантакце. Вось. Ну і ўжо трэці альбом, гэта яшчэ як бы прычына, што, ну, мы, спадзяюся, абодва удасканаліліся да нейкіх патрабаванняў адзін аднаго творчых. Вось. Не гледзячы на тое, што Некляев, які напісаў чарговы верш, і это можа быць песня, у яго заўсёды ёсць у кішэні свая мелодыя. Вот ты сказал так, что вот может быть, ну просто для того, как прояснить, ты кажешь, что Некляев, пора уже некий новый альбом писать, может быть, давайте, Владимир Прокопович, уже там как бы накидайте пару вершиков, ці ён выдаў нешта, прыходзіць, кажа: Змітер, у мяне вот зборнік новы выйшаў, а ты да гэтага часу альбому не напісаў на яго. У нас гэта цягнецца, вот, праца над гэтым альбомам і песнямі гадоў 10. Это не так, як бы, так, як можа падацца з першага погляду. Некаторыя з песен былі напісаны ў 2008 годзе, можа быць, і раней. Напрыклад, як песня «Дамініка» ці «Пра мяне» песня, вось, яна была напісана в 2009 годзе, пасля смерти моей мамы. Я попросил Владимира Прокопыча, там, як бы, вось, нейкі такі стан напісаць, і мне здаецца, яго это выдатна атрымалася. Ну і былі, конечно, песня «Зорка Дива» была напісана, скажем, яна ускочила ў апошні вагон, і так атрымала назву альбома, вось, дзякуючы этой песні. Ці бывае такое, што вот склалася нейкая мелодыя, але атрымліваецца, што нейкі радок ці нейкае слово не ўпісваецца крыху, не ўлазіць у мелодыю, і, каб звярнуцца да паэта, вот, падправіць крыху верш? Ну, звычайна так можна рабіць, ну, у яго выдатна. Я просто не хочу банальна хваліць Владимира Некляева, ён без гэтага захвалены і там улюбёны паэт беларускіх і жанчын, і людзей, якія цэняць сапраўды беларускае слово. Але мне пашчасціла, ну, як бы не званіць, і не было такого патрабавання, там, перепішыце прыпеў Владимир Прокопович. Ну, я ведаю, что на вершы Владимира Некляева там і іншыя
спеваки, музыканты, композиторы писали Так. песни, не было такого, ну, рэўнасці, что вот мы уже тут третий альбом, это уже мой сябра, это уже мой поэт. Ну, я, па-перше, як бы так уже это не эксклюзивное сяброўства, аж так не кляю сяброю шмат з кім, а справа тым, што пасля ўсіх гэтых забарон шмат хто з народных заслужаных артыстаў, мякка кажучы, як бы адышлі, каб не псаваць сабе там Не запэцкацца аб Вайцюшкевіча забароненага. Ну, і тут з'явіўся я забаронены, і не кляю таксама нонграта ў пэўным сэнсе, і ну, атрымаўся тандем пэўны, вось, я гэтаму вельмі рады. Зміцер, давай вот, может быть, и продемонструем что-нибудь вот с новой программы. Ну, уже там, як бы сказал про песню, про сябе. Песня называется «Про сябе». Гэта, ну так, про што гэта песня? Песня про апошні момант кожнага з нас, які можа наступіць рано ці позна. Гэта можа быць там некае слово, можа быць некае брыдкае слово, потому что я думаю, что калі все ж таки, напэўна, такія моманты ёсць, калі чалавек вось апошні момант адчувае і, ну так, нешта такое брыдкае кажа, ці просто кажа «мамачка». З неба град з каменнямі, ці бліскавіца б'е, прад небом на коленях мы, з малітвай за сябе і словамі апошнімі, калі ўжо слёз няма, усхліпнем, як памолімся, ой, мамачка, ой, ма. І словамі апошнімі, калі ўжо слёз няма, усхліпнем, як памолімся, ой, мамачка, ой, ма. Бруснічкаю пракоціцца крывінка па губе, па кім жа нам маркоціцца, калі не па сабе. І словамі апошнімі, калі ўжо слёз няма, усхліпнем, як памолімся, ой, мамачка, ой, ма. І словамі апошнімі, калі ўжо слёз няма, усхліпнем, як памолімся, ой, мамачка, ой, ма. Заграе на світанку нам анёлак на трубе, пакім бы мы не плакалі, мы плачам па сабе. І словамі апошнімі, калі ўжо слёз няма, усхліпнем, як памолімся, ой, мамачка, ой, ма. І словамі апошнімі, калі ўжо слёз няма, усхліпнем, як памолімся, ой, мамачка, ой, ма. Гран мерсі. Сапраўды выдатная песня, аж вот слухаў і такія слухаў бы. мурашы па скуры. Зміцер, я чытаў, што гэты свой альбом ты записываў у Варшаве, я так разумею, разам з варшаўскім струнным квартэтам. Ну, гэта музыкі, якія граюць на скрыпках, гэта не зусім як бы той варшаўскі, відаць, можа быць, на такога квартэту нема струннага. Но гэта музыкі прафесійныя, вельмі добра выканалі свае партыі. Ёсць кампазітар Хадрыян Табэцкі, які зрабіў аркестроўкі для струннага квартэта, і, в прынцыпе, ўсё гэта праўда. І кожны, паважаючы сябе кампазітар, выканаўца, марыць пра некую такую класічную форму сваіх песняў. З сімфанічным аркестрам. Напрыклад, сімфанічным аркестрам, ці наколькі у каго хапае грошай. Мне хапіла грошай на струнны квартэт, але струнны квартэт, міжду прочым, гэта адна з самых цяжкіх форм музычных. Там ні за каго не схаваешся, ні за кантрабасы, ні за там валторны і гэтак далей. Таму мне здаецца, што вось якраз паэзія Некляева і ў нейкім сэнсе музыка Вайцюшкевіча, якая была перароблена ўжо для струннага квартэта, яна загучала, ну так, у добрым выглядзе акадэмічна, што дае надзею на вечнасць. А чаму? Вот у цябе ж ёсць свой ВЗ-аркестр. Так. Чаму вырашана было з квартэтам? Я разумею, да, хочацца, як ты сказаў, з сімфанічным аркестрам, са струнным квартэтам, але ёсць свой аркестр. Ну, свой аркестр нікуды не дзенецца, і, між іншым, 24-го заўтра аркестр будзе выконваць, мой аркестр, ці аркестр музыкі, з якімі я ўжо гадоў 20 амаль на сцэне, будзе выконваць гэтыя песні
як бы по-своему. Но для запісу мы вырашылі взяць все ж таки акадэмічна. Я быў у Варшаве паўгады, не было чаго рабіць, стыпендыі, грошы капаюць, ходзіш, ловіш мух, а яшчэ, ну, як бы паркі варшаўскія. Ну, і я вырашыў, што трэба нешта зрабіць, і мне здаецца, што вось такое супрацоўніцтва паміж там кампазітарамі, таму што менавіта ад Хадряна Табэцкага я пачуў, што беларускі, ён так па-польску сказаў, але ваш язык есть пенькны. И коли, говорит, наш не так и пенькный, говорю, пш, бррр, там это всякие. И я таки думаю, ну неужо поляк сказал такие добрые слова про белорусскую мову. Вось, и для меня это было один таких з добрых вынікаў, акрамя музычных неких, там зрабілі, дякую Хадряну, и там еще Вітольд Цісла, так само, у яго жонка з Віцебску, яны калі приехали у 92-м годзе на фестываль польскай песні, это быў як бы першы фестываль, і даць апошні, яны былі шакаваныя прыгажосцю беларускіх дзяўчат. І ён, вот это Вітольд Цісла, забраў сабе адну з іх. І дагэтуль вось жывуць шчасліва ў Варшаве. Тым не менш, вот мне цікава, калі вот хто-небудзь паслухаў запіс твайго гэтага новага альбому са струнным квартэтам, яму вельмі спадабалася, як гучыць струнны квартэт, як выглядае Вайцюшкевіч на фоне гэтага квартэту. І тут он прыходзіць 24-го на канцэрт, дзе Вайцюшкевіч выконвае гэтую праграму з ВЗ-аркестрам, як ты сказаў, ужо крыху падпрацаваная, апрацаваная, змененая пад гэты склад музыкантаў. І скажа, що яна мне, дзе это аўтэнтыка вот таго альбома? Я разумею, ну, справа ў тым, што я спадзяюся, што мяне все ж таки людзі любяць і мне даруюць. А па-другое, я не думаю, што таленавітая музыка ці таленавітая песня можа быць сапсаваная тым ці іншым нейкім там складам. Вось, бывае так, што мне пад гітару не кепска атрымліваецца самастойна іграць канцэрты і можна дамалёўваць сабе. Канешне, струнны квартэт гэта ўсё ж такі, ну, так больш адказная задача. Тут мы больш свабодныя ў форме, але мне здаецца, што песня ад гэтага не згубіць ад аркестра, а наадварот, ўсё ж такі вялікая заля як бы так уяўляць сабе з больш, скажем так, эстрадным выкананнем, чым ніж з квартэтам. І ўсё ж такі атрымліваецца вот гучанне з ВЗ-аркестрам, яно будзе больш такое, больш попсовая, больш раковая. Вот чым адрозніваецца? А мне падабаецца, Лукашук, што ты вот на ўсе тэмы майстар пагаварыць і нацыянальную ідэю развіць, і вот Александру Григоровичу задаць пытанне, і яшчэ вот ад розніцу струннага аркестра ад рок-банды. Ведаеш, ну, будзе, скажем так, акустычна, ну, то есть жывыя барабаны, бас, контрабас, Труханович будзе іграць на акустычнай гітаре, все ж таки. Ну, будзе трошки, скажем так, драйва, такого блюзовага, паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Мы перервемся на невеличкую паузу. Короткий выпуск новинок на Еврорадио. У другой части нашей программы мы еще послухаем песню, а то може и две, с новой программы из метро. Яшчэ раз запрашаем, нагадываем, 24-го, гэта ўжо заўтра. А 19-й гадзіне ДК Шарко. Калі не можете купіць білеты і не маеце часу, гэта вельмі важна. Дайце знаць сваім сябрам, запрасіце, таму што хацеў бы падкрэсліць, зараз рэклама будзе, а Нікляеў чытае вершы не так часта ў беларускіх залях, так што варта прыйсці. Праз хвіліну вернемся. Зміцер Вайцюшкевіч, Зміцер Лукашук у студыі. Працягнем пасля выпуску навінаў. Назираю день, перемагаю сон, перелетаю тень. Я чую твой сигнал, выходжу у астрал и помиляюся, бо там я нелегал.
Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. У Мінску загарэўся рэйсавы аўтобус з пасажырамі. Пра гэта паведамляе прэс-служба Мінскага гарадскога ўпраўлення МНС. Гэта адбылося сёння раніцай у аўтобусе нумар 26 ля скрыжавання Машэрава і Богдановича. Кіроўца пасажыраў высадзіў, а з агнём справіліся ратавальнікі. Пацярпелых няма. На Шры-Ланцы сёння абвешчаная нацыянальная жалоба. Колькасць ахвяраў выбухаў узрасла до 311 чалавек, сярод забітых 39 замежнікаў. У аўторак абвясцілі і надзвычайнае становішча, і нацыянальны дзень жалобы. Вінавацяць малавядомую радыкальную ісламісцкую групоўку Таўхід Джамаат. Прэм'ер Шры-Ланкі сказаў, што супрацоўнікі службы бяспекі ведалі пра атакі, але нічога не прадпрынялі. Брэсцкія памежнікі цяпер будуць уручаць позвы прызыўнікам проста на мяжы. У Брэсце абмеркавалі, як найлепей змагацца з ухілістамі, якіх 500 ад апошняга прызыву. У адмысловай нарадзе ўзялі ўдзел міліцыянты, ваенкамат, пракуратура і работнікі прымусовага выканання. Вырашана выдаваць позвы проста на мяжы. За 30 год на чарнобыльскія праграмы ў Беларусі вылучана амаль 20 мільярдаў долараў, то бок 3% дзяржбюджэту штогод. Пра ўсё гэта абвясціў намеснік начальніка дэпартамента МНС па ліквідацыі наступстваў на ЧАЭС Пятро Нікалаенка. У нашай краіне чакаецца цёплае, але ветранае надвор'е ў найбліжэйшыя дні. Сіла ветру будзе сягаць 20 метраў на секунду, тэмпература паветра да 23 градусаў вышэй за нуль. Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І разам з Змітром Вайцюшкевічам мы расказваем пра тое, што вы пачуеце заўтра, 24 красавіка, падчас канцэрту Змітра разам з ВЗ-аркестра и Владимиром Никляевым. Усход-захад оркестр, как уже не блытать там с чем-нибудь. Ну, некоторые кажут, что Змитер Вайцюшкевич оркестр. Можно так сказать. Вот. Ну, тем не меньше. Так, Владимир Никляев будет читать поэму, якую написал, якая называется «Калі мяне не стане». Вот такое філасофская, як бы так, трошку трагічная, як бы тэма, але тым не менш вельмі прыгожа атрымалася. Вот Зміцер зараз пазбавіў мяне магчымасці задаць яму пытанне. Я толькі хацеў спытацца, а якія цікавосткі там будуць? А ён ужо і расказаў усё пра Никляева. Ну, па-першае, уже мы анансавалі, ну, менавіта Никляев анансаваў вось гэтую паэму, анансаваў, што на канцэрце будзе таксама мама, я так разумею, что с дзяўчынкай, якую назвали Дзіва. Вось такое, может быть, одно з самых рэдкіх імёнаў зараз на Беларусі. А яшчэ будзе прэм'ера песні, якая вось аднайменная песня. Это мне пишут. Одноименная песня, якая называется «Калі мяне не стане». Вось мы адрепетавалі, но сёння паказваць гэту песню не буду, яна будзе заўтра. Ну, а што можаш паказаць? Давай заінтрыгуем якой-нибудь іншай прыгожай песней. Песня была написана по моей просьбе. Моя дачушка Стефанія, калі мела там 2 гады, уже пачынала носить сукенки. Она крутилася перед люстэркам и весь час сказала «сукенка, сукенка, сукенка, сукенка». А я попросил Владимира Прокопича написать что-нибудь про сукенку. И каб 2 разы гонорар не платить, попросил, чтобы в этой песне про сукенку было что-нибудь про Минск, ці про Менск, каб вось лірычная песня. А то у нас вельмі шмат песень, таких больш таких неких вайсковых. Минск, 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 таких больш для военного городка, для маршаў, для парадаў. А вось такой лірычнай песні паэт Владимир Никляев написал верш, дзе ніводнага слову про Минск няма. Ну, все мы ведаем, што гэта можа адбывацца ў парку Янкі Купалы, дзе праз 20 гадоў сустрэліся ён і яна. Яна працуе у музеі Янкі Купалы, напрыклад, а ён працуе ў адміністрацыі прэзідэнта. Такі ўжо нема ўжо было этой кучаравых валосаў, значит, такі лысаваты, у пыжыкавай шапцы. Яны сустракаюцца на сцежцы, дзесьці ў парку Янкі Купалы, і вось нахлынула гэтай успаміны іх той сустрэчы, іхнага расставання. Восень, залатое лісце, зноў дымком пацягнула на золку, дагараюць у лета масты. Вось і восень прыйшла паштальёнкай,
что апошние носит листы. Закружилася листья, закружилася листья, не увойти и не выйти с той поры золотой. Ах, якая паненка, золотая сукенка, у якой ты колисти танцевала со мной. Я хапаюся за павутинку, зарасталы на золку дымок. Отчиняю поштовую скрынку, выпадая пожелклый листок. Прочитаю пустую сторонку, зразумею, про что новина, и за стол запрошу поштальонку, и налью поштальонце вина. Закружилася листья, закружилася листья, не увойти и не выйти с той поры золотой. Ах, якая паненка, золотая сукенка, у якой ты колисти танцевала со мной. Будуть плыть павутинки над садом, буде осень заходить у сад, и листы со своего листопаду буду слать я у твой листопад. Закружилася листья, Петя, Валя, и они там сустракаются, вот такое, что ты? И вот как бы пауза, и разыходятся, потому что час обеда, и он такие обмежаваны. Администрация этого не любит. Ну, между прочим, и в музее Янки Купалы так само, хіба что. Выдатная песня. Правда, про Минск там не было не сказано Ведаешь, ни разу. Про Париж так само не было написано в этом тексте, але мелодия засталась. Пара-па-табадабадаб, и все думают, что вот яны там 10 там с пригороду, с Страшицкого городка едут в Минск, ці в Париж, вось, як бы, каб сустрэцца. У Париж едут с прутка. Ну, радыёпрудок так само, да, ведаю. А вот цікава, вот гэтую прадмову да песні Некляеў таксама напісаў, ці гэта ты ўжо сам прыдумаў? Ну, я дадумываю. Гэта такі спроба стварыць беларускі стендап, і я думаю пра гэта. Справа ў тым, што ўсё ж такі беларускія героі, яны летуценныя, яны рамантычныя, яны ўзнёслыя. Вот усе і ў песнях Бураўкіна, Барадуліна, Алеся Камоцкага, Міхала Непадыстава нават, як бы вот эта аргентынская танга, ўсе роўно яны моўчкі танчаць да самага золку, і нема там слова срака, ведаеш, там нема там як бы нейкіх там частак цела, што звычайна, ну, такое так хвалюе публіку падчас размоваў стендапаўскіх менавіта. Таму, ну, і я люблю даваць ім нейкае жыццё гэтым героям. Што яшчэ цікавага будзе падчас канцэрту? Я маю на ўвазе, што, безумоўна, пакажуць вот новую праграму. А вот што яшчэ? Ну, я не буду распранацца. Ведаеш, Зміцер, я вельмі хацеў бы, каб паэт Некляеў чытаў верш у поўнай зале. І зараз я б хацеў бы яшчэ раз заклікаць. Ребята, калі такое яшчэ будзе? Магчыма, заўтра нас ізноў забароняць, ці паслязаўтра. Таму, калі вы не можете прыйсці, вы заняты, Вялікдзень, у вас святы, магчыма, у кагосьці, хтосьці адсвяткаваў, хтосьці на дачу, пазваніце сваім сябрам і скажыце, што будзе класны канцэрт. Гэта асноўны, як бы, пасыл. Таму што, ну, сапраўды, 10 гадоў Владимир Прокопыч не чытаў вершаў са сцэны. І гэта асноўнае, і гэта самае важнае. Магчыма, нават тут больш не прэзентацыя альбома, а вот вяртанне на вялікую сцэну паэта Некляева. Ну, я бы так хацеў. Я хацеў, каб паэт Некляеў быў шчаслівы ў гэты дзень. Гэта выдатна. Зміцер, не магу не спытацца, прыгадваюць зараз тут у каментарах, гэта ўсё ж такі, гэта гісторыя. Ты вот такі лірычны, і чалавек, і спявак, такія песні ўсе рамантычна-лірычныя. І вот раптам сабраўся і вырашыў на 25 сакавіка
нейкую там, вот, як кажуць, там, нейкую яшчэ грамадзянскую пазіцыю вырашыў паказаць. Вот што это было? Ну, это кіпіш быў, я за кіпіш. Мы вырашылі пагуляць па вуліцы, на якой можна спяваць. Вось нават расчыхліцца не паспелі. Ну, я ввогуле, гэта ж не апошні год, не першы раз так цягнецца. Я за добрую кампанію. Таму і народны альбом, і плошчы, і гэта ўсё звязана менавіта з тым, з кім павядзешся, таго і набярэшся. Таму я абсалютна рады і сяброўствую з Лявонам, і з Ігорем Варашкевічам, і Ракеляном, чырвоны каптурык. Вось, і я, яшчэ раз паўтаруся, з добрай кампаніяй можна вось і павантурыць. Тым больш, што як сказаў калісьці адзін гітарыст-наркаман, некі рух, і каб гэты рух ствараць, трэба нешта рабіць. А ці было прачуванне, што вот так вот яно і скончыцца, што не паспееш, як ты сказаў, расчыхліцца, як тужа зачыхляць у бусік? Ну, зато інтэлігентна правадзілі, пасадзілі ў такі прыгожы форт, некі там новы. Ну, пастаялі, мы як бы, вот і песню некую напісаў. Вот, дарэчы, да, давай. На площади стояло 3 автозака. Уныло считая, светила луна. Ты вышла с центрального вся. Что-то я не помню, что нас с тобой посадили. Расставаться пора. Такое нечто. Дарэчы, не там жартаваў Ігор Варашкевіч, што прапаноўвалі міліцыянтам там канцэрт заграць у іх у пастарунку. Сапраўды, ці это ён так ужо прыдумаў такую романтычную гісторыю? Ну, хацелася б, конечно, сяброўства, некага такого контакту. Ну, справа ў тым, што там, як бы, я ўпершыню убачыў сістэма, як працуе. Адны вінцікі тебе, значит, вінцяць. Другие вінцікі тебе прывозяць. Третьи вінцікі тебе там сцерагуць, пакуль ты стаіш. Четвертые вінцікі оформляюць. Пятые вінцікі тебе там выводят дзесьці ў прыбіральню. І шостые вінцікі тебе, значит, отпускаюць. І вся сістэма, як бы, вот, ну, некім сэнсам завязана, но не ўзаемадзейнічае. Таму вінцікам, якая была прапанавана, значит, наша ідэя зрабіць сумесны канцэрт і, ну, на гэтым будаваць спосаб некі ўзаемадзеяння, типа спроба дыялогу канструктыўнага, она не знайшла водгуку з ікнага боку. Ну, я думаю, што яны все-таки выконвалі нейкія інструкцыі пэўныя, такія, якія не тычацца. Но сітуацыя была камічная. Уявіце сабе Лявона Вольскага, Ігоря Варашкевіча, Павла Ракеляна, Войцюшкевіча. Ну, придурки. На этом, як бы, на фоне этого внутреннего двора милиции Рауса. Потому что, як бы, все это абсолютно комичное. То есть мы такие, ну, фрики. Для их это мы абсолютно космос. Ось, незразумелые люди. Ось, там, я нікого не хотел покрыўдзіць, но в принципе, вот так, с пункту гледжання их, ну, еще, я думаю, что, ну, думаю, нафига их повязали? Вот кто это такие? Вот, ну, тому цікаво. Там, дарэчы, мы прысутнічалі падчас гэтага вінтажу, як ты кажаш, і побач са мной стаяў мой сябра, маскоўскі філосаф Максім Гаруноў, які пасля таго, як вас забралі, падышоў на мяне і на поўным сур'ёзе спытаўся: Зміцер, ну это ж Лукашенко даў загад, каб іх забралі. Кажу, ну не думаю, што там Лукашенко ўжо ведаў і асабіста даў загад вінціць Войцюшкевіча з Вольскім і Варашкевічам, можа быць, нехта ніжэйшы. Кажу, не, відаць, без Лукашэнкі тут не магло абысціся. Можа, і сапраўды, вот там пачуў Лукашенко, што Войцюшкевіч ідзе на Камсамольскую. Я не думаю, што ввогуле пра існаванне маё асабістае ці Варашкевіча, можа быць, Лявон трохі там больш там, ну, відаць, просто нас ведаюць там тыя спецыяльныя, ну, хто, каму, я шырока вядомы ў вузкіх колах. Беларускага артыста Войцюшкевіча ведаюць фанаты і фанаткі, іх не шмат, там, ну, хай сабе 1100, і яшчэ ідэалагічныя працоўнікі, і яшчэ некія кантралёры, якія працуюць у КДБ, якія ведуць вот тэму музыкі. Тэму музыкі, арт, як гэта, крытыкі, так званыя. Арт-сядзіба ў КДБ. Все, што там вышэй, я не думаю, што яны там ведаюць і могуць адрозніць вакал или там эквілібрыстыку голасу Варашкевіча ад Войцюшкевіча. Ввогуле фанаты нас блытаюць, падыходзяць да Варашкевіча і просяць заспяваць «Я нарадзіўся тут» ці, ну, якую-нибудь іншую песню, і наадварот таксама. А ў цябе што просяць заспяваць? Беги, парень. Тем более, что это все Войцюшкевич, Шаклевич, Варашкевич, Шухневич. Ну да, это все вельмі складана. Тут надо вельмі моцна любіць беларускую песню, каб у гэта паглыбіцца.
Таким чынам мы вяртаемся до таго, што тыя, хто любіць і беларускую песню, і Змітра Вайцюшкевіча і яго творчасць, павінны заўтра завітаць абавязкова на канцэрт у ДК імя Шарко. Дарэчы, чаму менавіта вот гэтая ДК? Вот я гляджу, апошнія твае канцэрты ўсе менавіта там. Вот. Ну, я ввогуле люблю такую прописку. Это еще с советских часов, потому что, по-перше, люди, якія нават, ну, может быть, эта зала не падабаецца, но яна для іх зразумелая. Таму што скакаць з адной залы ў другую ёсць праблемы з паркоўкай у вельмі шмат якіх залах. Там якраз, на жаль, на шчасце, гэтых праблем не такія вялікія, як дзе-небудзь у той самай казе, таму што да казы, напрыклад, не пад'ехаць падчас выступаў. Ну і не так, плюс мне падабаецца ДК, там, як бы, ну, паміж сабой мы жартуем сляпых і глухіх, як бы, вот, дзе могуць адбыцца такія канцэрты, в этом я бачу таксама нейкі такі філасофскі сэнс. Магчыма, тыя людзі, якія даюць дазволы, таксама думаюць падобным чынам. Ну і яшчэ адну на заканчэнне нашай праграмы песню, можа быць, выканаеш прыгожую, як і ўсе яны твае. Ну, прыгожая, это ж, некаторым прыгажосць падабаецца, некаторыя, ну, не буду каментаваць, по-рознаму я бачыць. Песня «Зорка дива», аднайменна альбому, на верш Владимира Некляева, гэта пра святло, якое кожнаму свеціць. Яно можа быць Беларуссю, гэтае святло, яно можа быць панам Богом, яно можа быць прыродай, можа быць некай супер-мега-прыгожай ідэй. Калі вось гэта святло знікае, жыццё траціць свой сэнс. Вот так банальна. Ясна-ясна, зіхатліва, на крайку нябёс узыходзіць зорка дива і плыве праз лёс. Зорка дива, неземной красы. Зорка дива, ветром волосы. Каб збылося ўсё шчасліва, што не быць магло. Ты са мною, зорка дива, Божае святло. Хай жыццё цячэ імкліва, як цячэ рака. Ты са мною, зорка дива, да шчакі шчака. Зорка дива, неземной красы. Зорка дима, ветром волосы. Каб збылося ўсё шчасліва, што не быць магло. Ты са мною, зорка дива, Божае святло. Вось такая выдатная песня «Зорка дива», а тая песня, якая і дала назву новому альбому Змітра Вайцюшкевіча. Гэтую песню, гэты альбом, а таксама выступ са сцэны з чытаннем новай паэмы Владимира Некляева вы зможаце пачуць усе заўтра о 19 гадзіне 24 красавіка у Палацы культуры імя Шарко. Прыязджайце. Зміцер, дарэчы, вось мы тут зараз гаварылі пра тое, што як вы потрапілі ў пастарунак у чатырох з Вольскім Варашкевічам і Аракелянам, тады вы пажартавалі, што, можа быць, вам трэба такім квартэтам нейкую праграму замуціць. Музыканты назваць, музыканты на аўтобус. І, да, мы придумали назву, але я хотел все-таки вернуться до концерта. Мало поставить лайк, мало там подписаться в Инстаграме. Люди, трэба купить билет и прийти на концерт. 24 о 19 гадзіне Зміцер Вайцюшкевіч, Владимир Некляев чакаюць вас. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. До сустрэчы. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё.